Камандуе парадам сёння 7гадовы Ілля, праўнук уральскага сувязіста, які асабіста тэлефанаваў у Маскву вёстку аб прыгаворы нацыстам у Нюрнбергу. У кожнага ветэрана свая гісторыя, асабісты лёс і адна на ўсіх перамога. 101гадовы ветэран Пётр Упораў сёння як ніколі ва ўспамінах. Некалькі гадоў таму пераехаў з Урала ў Гомель да дачкі. Кажа, аднойчы пагасцяваўшы не захацелася з'язджаць. Адчуў, што тут ён як дома. Выходила, песню заводила. Нечаканы флешмоб у ворот прыемна здзівіў усю сям'ю. І тая самая фронтавая легендарная Катюша зноў не пакідае абыякавымі. Дачка Святлана за кадрам прызнаецца журналістам, не стрымала слёз. Это кто? Я. Это командир. Узрост адбіўся на здароўі, казаць ветэрану стала складана, але ў памяці падзеі ваенных гадоў адлюстраваліся назаўжды. Узгадвае свярдлоўскія школьныя гады. Рыхтавалі, кажа, у кулямётчыкі, але на фронце ў 43-м ваеннае начальства распарадзілася інакш. Грамотны, значыць, пойдзеш у сувязь. Памятае першую ўзнагароду за адноўленую пад бамбёжкамі сувязь паміж батальёнамі. Прыйшлося ныраць у ледзяную ваду і злучаць правады. З прылад толькі рукі і зубы. Дадае, але нічога, праца такая. Петром Яковлевичем мы общаемся не впервые, мы уже, наверное, лет 5 вместе проводим этот День Победы. И вы знаете, что на самом деле это настолько важно, настолько нужно, чтобы мы помнили, чтобы мы чтили. Это важно, наверное, больше даже для нас, чем для них, хотя для них, конечно, тоже, для ветеранов это очень важно. Но для нас важно, чтобы, во-первых, мы помнили уроки войны, чтобы мы ценили, чтобы мы понимали, что благодаря вот таким вот людям, как Петр Яковлевич, мы сегодня живем под мирным небом процветающей, светлой, чистой Республики Беларусь. И самое главное, это показать нашим детям, передать вот это почитание, вот эту гордость за нашу историю, за нашу победу. Крыху разгубіўшыся ад вялікай увагі, ваенны сувязіст з нашчадкамі працягвае быць на сувязі. Нястомны ў ваенных апавяданнях і добра памятаючы цяжар ваенных гадоў перадае галоўнае пасланне. Всех поздравляю с Днем Победы. Желаю всем доброго здоровья и чтобы не было войны, чтобы был мир, а будет мир, будет жизнь. Ірина Драбышевская, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».